Мы не можам кіраваць сваімі эмоцыямі. Насамрэч можам, але гэта так складана, што прасцей прызнаць, што не можам. Але пры гэтым мы можам выбіраць свае думкі. А думкі, у сваю чаргу, уплываюць на эмоцыі. Такім чынам, кіруючы думкамі, мы кіруем эмоцыямі. Сёння будзем з вамі разам разбіраць сітуацыі, пераасэнсоўваць іх і ўплываць на пачуцці. Цікава? Запрашаю на тэрыторыю жанчын-надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, зноў дачакалася вас тут, на нашай утульнай тэрыторыі. Мне асабіста жаночая супольнасць дае моцную падтрымку, зараджае энергіяй. Тут такая асаблівая атмасфера і чыста жаночы вайб. Без гэтага складана ўявіць сябе. Нядаўна мы з сяброўкамі якраз планавалі сустрэцца ў парку і разам правесці час. І перад самай сустрэчай пайшоў моцны дождж. Дзяўчаты пачалі дасылаць паведамленні ў агульны чат. Адна піша: «О не, чаму пайшоў дождж? Якраз цяпер, калі мы хацелі насалодзіцца прыродай, ён сапсаваў усе нашыя планы». А другая тут жа напісала: «Нарэшце дожджык палье мае саджанцы. Абуваю гумовыя боты і выходжу. Сустрэча ж у сіле». Цікава, як вы ставіцеся да дажджлівага дня. Я люблю паўтараць, што я не цукарная і не размокну. Дождж амаль ніколі не прымушае мяне змяніць свае планы, а наадварот, надае рамантыкі і медытатыўнасці дню. Але гаворка пра тое, як два чалавекі могуць думаць і адчуваць зусім па-рознаму адно і тое ж. Адна мая сяброўка была раздражнёная тым, што дождж сапсаваў яе планы, а іншая бачыла ў ім карысць. І гэта нармальна, мы ўсе па-рознаму ставімся да многіх рэчаў. Людзі могуць па-рознаму думаць і адчуваць адну і тую ж сітуацыю. І нават адзін і той жа чалавек можа па-рознаму ставіцца да адных і тых жа рэчаў у розныя часы. Мы перамяняемся, змяняем свае погляды. Часцей гэта адбываецца само сабой, натуральна, пад уплывам жыццёвага досведу, але мы можам і свядома змяніць сваё стаўленне да сітуацый. Для гэтага спачатку трэба змяніць свае думкі пра яе. Калі моя сяброўка пераехала жыць у іншую краіну, спачатку я моцна сумавала. І думала, што мне так кепска, таму што я слабая і сама не магу рухацца далей, што раней яна надавала мне сілы сэнсу. Але праз нейкі час я пачала інакш думаць пра сваё гора. Мая сяброўка па-ранейшаму ў маім сэрцы, таму што мне так падабалася наша асаблівае сяброўства. І я вырашыла атрымліваць асалоду ад успамінаў. Мне прыемна думаць пра нас, і я шчаслівіца, што мы мелі такія цудоўныя часы разам. Я змяніла сваё стаўленне і замест страты падарыла сабе цёплыя ўспаміны. Мая гісторыя пра сяброўку – гэта і ёсць прыклад змены сваіх пачуццяў праз змену свайго мыслення. Цяпер я магу прымяняць яго і ў іншых сітуацыях. Калі я засмучаюся з-за чагосьці, то пытаюся ў сябе, ці магу я падумаць пра гэта інакш. Мне характэрна туга агулам, я магу празмерна трагедызаваць рэчы, пакутаваць там, дзе пакутаваць не абавязкова. Гэта мой натуральны спосаб мыслення. Але цяпер я магу кантраляваць яго, браць сябе за руку і выводзіць у іншы пакой думак. У большасці выпадкаў сапраўды можна знайсці пазітыўны спосаб думаць пра рэчы і праз гэта змяніць тое, як мы сябе адчуваем. Быць жанчынай – дар Божы. Вось яшчэ адзін прыклад. Калі у вас маленькія дзеці, вы ўвесь час мусіце пільнаваць, каб яны не ўлезлі ў нейкую небяспеку, у вас няма часу на сябе, на адпачынак, на тое, што вы любіце. Гэта вельмі складана, вы адчуваеце стомленасць і расчараванне. Але калі пашырыць рамкі гэтай карціны, адкрываецца іншы сэнс. У вас шчаслівыя, здаровыя дзеці.
Вы можаце вырашыць, што будзеце атрымліваць асалоду, проста гуляючыся з імі, праводзячы час на прыродзе, паказваючы ім свае ўлюбёныя месцы. Гэта зробіць вас больш шчаслівымі і расслабленымі. І ведаеце, што вашы дзеці таксама будуць адчуваць сябе больш шчаслівымі. Ім спадабаецца, што вы знайшлі час, каб проста правесці яго з імі. І яны будуць адчуваць вашу радасць і спакой і адлюстроўваць іх. Яшчэ адзін прыклад. Вы вывучаеце новую мову, якая патрэбна вам для працы. Вам можа не падабацца працэс, можа быць вельмі цяжка, вы засмучаецеся з-за сваіх памылак, з-за таго, што рухаецеся павольна. А падумайце пра гэта так. Хоць вам вельмі складана, вы працягваеце вучыцца і размаўляць усё лепш і лепш. Той факт, што вы не спыняецеся, азначае, што ў вас ёсць упартасць. А упартасць – гэта добрая рыса. Вы чалавек, які працягвае рухацца наперад, нават калі цяжка. Яшчэ адна гісторыя. Напрыклад, вам не падабаецца месца, дзе вы жывяце. Ваш дом надта маленькі, у ім мала месца для ўсіх людзей, якія там жывуць. Яго упарадкаванне патрабуе вялікіх фінансавых выдаткаў. У вас няма столькі грошай, каб зрабіць так, як хочацца, а так, наколькі хапае, не падабаецца. А што, калі падумаць па-іншаму? У вас ёсць дом. У вас ёсць вялікая сям'я. Гэта ўжо 2 вялікіх дабраславенні. У свеце так шмат адзінокіх людзей. І людзей, у якіх няма дома, і тых, каму давялося пакінуць свой дом праз небяспеку. Таму падумайце пра ваш дом яшчэ раз і пашукайце рэчы, якія вам у ім падабаюцца. Калі вы паглядзіце на карціну ў цэлым, вы можаце ўбачыць, што змянілі свае пачуцці да дома. І проста пастарайцеся падтрымліваць яго ў чысціні і прыгажосці, каб вы і ўся ваша сям'я разам маглі атрымліваць асалоду ад яго. Дарагія дзяўчаткі, я шчыра прызнаюся, што глядзець на чужыя праблемы пад іншым ракурсам прасцей, чым на свае. І я магу ў гэтым вам дапамагчы. Дасылайце вашы сітуацыі, мы разам знойдзем, як глядзець на іх пазітыўна. А пакуль паслухаем беларускі кавер знакамітага спеву ў выкананні саліста Вялікага тэатра Беларусі Віктара Менделева. Тяжар проблем исти мне не дае. Тады спынюся ў цішыні чакаю, пакуль мой Бог ты прыйдзеш да мяне. Падымеш ты життя без голоду і праги, і мітусня
мне, что в вечность зазерну. Подымешь ты одолею все горы, подымешь ты простормы я пройду. Маю моц, коли мне силы дорыш, подымешь ты вышей, чем быть могу. Подымешь ты одолею все горы, подымешь ты простормы я пройду. Мою моц, коли мне силы дорыш, подымешь ты вышей, чем быть могу. Подымешь ты, Христос Господь. Маю моц, коли мне силы дорыш, подымешь ты вышей, чем быть могу. Подымешь ты вышей, чем быть У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагі дзяўчаткі, мне прыемна разважаць з вамі, як змяніць сваё стаўленне да чагосьці, змяніўшы сваё мысленне. Павінна сказаць, што гэта вельмі боскі спосаб. Ісус, Божы сын, жыў на гэтай зямлі больш за 2000 гадоў таму і часта бачыў рэчы інакш, чым большасць людзей вакол яго. Распавяду адну гісторыю. Ісус быў у храме і размаўляў з людзьмі. Ён бачыў багатых людзей, якія кідалі ахвяраванні ў скарбніцу, і ўбачыў вельмі бедную ўдаву, якая кінула 2 маленькія мядзяныя манеты. Ён сказаў людзям: гэтая ўдава кінула больш за ўсіх, бо іншыя ахвяравалі злішку, а яна з нястачы сваёй аддала ўсё, што мела на жыццё. Тое, што далі багатыя людзі, напэўна, каштавала значна больш, чым 2 манеты, якія дала бедная ўдава. Думаю, што людзі, якія слухалі прамову Ісуса, былі вельмі здзіўленыя. Чаму гэта яе мізэрныя 2 лепты каштуюць больш? Ісус глядзеў на гэтую розніцу не так, як большасць людзей. Ён, калі так можна сказаць, мераў у працэнтах. Багатыя людзі аддавалі толькі малую частку таго, што мелі. І наўрад ці яны маглі б зрабіць так, як бедная ўдава, аддаць усё, 100% таго, што мела. Ісуса не цікавіла сума. Ён ацаніў каштоўнасць аддадзенага для самога дарыльшчыка. Багатыя, напэўна, нават не сумавалі б па тым, што аддалі, а ў беднай ўдавы нічога не засталося. У другім пасланні да Карынцінаў апостал Павал піша: «Кожны няхай робіць паводле вызначэння сэрца не са смуткам або з патрэбы, бо Бог любіць таго, хто з добрай ахвотай дае». Бога не так цікавіць, колькі мы даем, але як мы адчуваем сябе ў сваім сэрцы адносна таго, што мы робім. Важна наша стаўленне да ахвяраваных грошай ці рэчаў. Калі мы вырашаем штосьці аддаць, Бог хоча, каб мы рабілі гэта з радасцю, з добрай ахвотай. І гэта не толькі пра грошы, гаворка ідзе таксама пра тое, каб
прысвяціць час таму, хто мае патрэбу ў дапамозе. Магчыма, мы можам аднесці ежу хвораму чалавеку або проста сказаць камусьці добрыя словы. Але што б мы не аддавалі, мы павінны рабіць гэта з радасцю, без шкадавання і смутку. Богу важны матыў твайго сэрца. Ён асуджаў публічную малітву фарысеяў, якія выкарыстоўваюць разумныя словы, каб уразіць іншых, шануюць законы, выконваюць абрады, замест таго, каб шчыра размаўляць з Богам. Господ цэніць чысціню намеру і сумленнасць. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Дзе мы яшчэ бачым незвычайны погляд Ісуса на рэчы? Нагорная пропаведь, проста набор аксюмаранаў, спалучэння супрацьлеглых па значэнні словаў. Але колькі ў іх глыбіні і сэнсу? Шчаслівыя убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя тыя, што плачуць, бо яны будуць суцешаныя. Шчаслівыя тыя, каго пераследуюць за праведнасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Тут кажацца пра тое, што прысутнасць Бога значна больш каштоўная для нас, чым усё астатняе, што мы маглі б мець. За гэта варта пакутваць. У 5 раздзеле паслання да рымлянаў Павал кажа: «Хвалімся і ў прыгнётах, ведаючы, што прыгнёт робіць цярплівасць. Цярплівасць – выпрабаванасць, а выпрабаванасць – надзею». Слова цярплівасць нагадвае упартасць, пра якую мы казалі раней, калі чалавек з цяжкасцю вучыць замежную мову, але працягвае ісці. Ён стане мацнейшым, таму што цярпліва працуе і развівае выпрабаванасць. Бог дакладна ведае, што мы адчуваем, калі з намі здараюцца цяжкія рэчы. Ён бачыць наш боль, але таксама ён бачыць магчымасць нашых перамен у цяжкія часы. Ён можа дапамагчы нам развіваць добры характар і нашу веру ў яго. Бог поўны мудрасці. Таму мне заўсёды хочацца ведаць, што ён думае і адчувае пра рэчы, якія ёсць у маім жыцці. І я запытваю ў яго напрамую, як мне лепш зрабіць, што выбраць, ад чаго адмовіцца. І сваёй вялікай міласцю Господ адказвае, дае мне парады, і я слухаюся яго, нават тады, калі адказы зусім нечаканыя для мяне. Давайте зараз разам зададзім яму вашыя пытанні, і потым вы можете працягнуць малітву самастойна і распавесці Богу падрабязнасці. Дарагі Господ, дзякуй, што ты такі ўважлівы да мяне. Дзякуй, што глядзіш не на ўчынкі, а ў глыб майго сэрца. Я так рада, што ты бачыш усё па-іншаму і вучыш мяне глядзець не так, як вучыць свет. Ва ўсім ты можаш знайсці добрае і ўсё перамяніць на добро. Я спасцігаю гэту здольнасць разам з табой і прашу за кожную дзяўчынку, якая тут зараз. Пакажы нам добрае ва ўсім, што мы праходзім. Перамяні, Божа, нашыя думкі на твой лад і дай разам з гэтым атрымліваць новыя пачуцці, бачыць і пражываць прыемнае, а не сумнае. Божа, дай адказы на ўсе пытанні, якія турбуюць жанчын надзеі. Паразмаўляй і дай ім чуць твой голас, давяраць табе і быць гатовымі выконваць твае парады. Будзь праслаўлены, мой Господ. Амен. Давай, давай, душа моя, слава Господа, Господа. Давай, давай, душа моя, слава Господа. Хвалю Тебе, Боже, на реках і нивах. Хвалю, коли певний, хвалю у сумнівах. Хвалю, коли страхи душу мне огорнуть. Хвала это мора, где ворог потонет. За усё масса славлю, покуль ёсць дыхание, славу душа Господа. Славу душа Господа. Я славлю хоть часом, Тебе я не чую, бо ведаю добра, ты
ўсё кантралюеш. Хвала гэта зброя, яна неадменна, знясе Ерихона высокія сцены. За ўсё эмоцыі славлю, пакуль ёсць дыханне. Слаў душа Господа, слаў душа Господа. Як жа не славіць мой Господ жывы, радасць ніяк не стрымаць унутры. Слаў душа Господа. Хвалю Тебе, Боже, свет уладар, бо воскрес Ты з мертвых повстав. Хвалю, бо Ты славный, бо правда в Тебе. Хвалю, бо нема большого за Тебе. Хвалю Тебе, Боже, свет уладар, бо воскрес Ты з мертвых повстав. Хвалю, бо Ты славный, бо правда в Тебе. Хвалю, бо нема большого за Тебе. Слав душа Господа, слав душа Господа. Як же не славить мой Господ живый, радость ніяк не стримать унутрі. Як же не славить мой Господ живый, радость ніяк не стримать унутрі. Як же не славить мой Господ живый, радость ніяк не стримать унутрі. Слав душа Господа. Давай, давай, душа моя, слав Господа, Господа. Давай, давай, душа моя, слав Господа, Господа. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы вучыліся кіраваць сваімі думкамі і змяняць адчуванні. Як мне падаецца, інструкцыі атрымалі выдатныя. Засталося толькі папрактыкаваць. Пачытаем чароўны верш, дзе аўтар Тацяна Тамашевіч змагла паглядзець на Ісуса ў Гефсіманскім садзе праз прызму прыгажосці і натхнення. Яна ўявіла, што сама знаходзіцца там з ім на апошняй малітве, у моманце здрады, на крыжы. І апісала гэта так, што мне таксама захацелася быць там і падзяліць яго лёс. Тацяна Тамашевіч, Гефсіманія, сад аліўны. Гефсіманія, сад аліўны, кроплі пота крывавыя. Мы з табою быць разам павінны. Твая кветка жыцця нямарная. Ты паэт у абдоймах сусвету. Я твой ціхі журботны анёл. Тваё сэрца Галгофай сагрэта. Твае вочы зора ў лён. О, каханне маё і нястача, я прыношу табе супакой. Маё сэрца ад радасці плача. Зоры ззяюць расою наўкол. На пялёстках маіх рубіны. Гэта кроў тваіх светлых дум. Я з табою памерці павінна. Выбач мне маіх словаў сум. Гефсіманія, смутак і праца, час для шчырых і светлых начэй. Ты жыцця майго лепшы дарацца, тваё сэрца пярыны мякчэй. Пацалунак атрутнай сяброўства я трываю разам з табой. Не кахаць, не любіць вельмі проста. Адчуваю твой, пане, я боль. Гэта кроў адзіноты пачуцця. Ты нявінны душою сваёй, ты вясны жывое сугучча, я так прагну быць кветкай тваёй. Пацалуй душою пялёсткі, дай мне крылы да неба ўзляцець, гэты шлях на Галгофу няпросты. Дай мне радасць у сэрцы мець,
Гэта горыч мая і нястача. Зразумей пацалунак душы. Хто прадаў цябе, той не бачыў сваё сэрца з нябёсаў вышынь. Гефсіманія, шлях твой журботны. Келіх праўды выпіць да дна. Ты амыў мае раны потам. Ты прыйшоў. Я была адна. Ратаванне, жывое збавенне, твой святы і пачэсны шлях. О, паэт, я тваё натхненне, ружы сумнай я боскі прах. Ля крыжа стаю ціха, каханне. Я ўміраю разам з табой. Ты святой малітвы дыханне. Ты і радасць прымі, і боль. Дзе ты, неба жывое трыванне, дзе ты, існасць маёй душы, я кранаю пялёсткі ў чаканні. Ты прыйшла ізноў да імшы. Я вішу на крыжы і веру ў светлы попел твайго іства. Дай мне аркуш жывы паперы, каб саткаць дабрыню хараства. Адчуваеш мяне сваім сэрцам. Разумееш самоту і боль, я так прагну табою сагрэцца. Я твая у рубінах соль. Скарбонка. Ісус майстар перамяняць кепскія рэчы ў добрыя. Мы сапраўды можам глядзець на цяжкія пакуты Хрыста як на праяву яго любові і на здзяйсненне нашага збаўлення. Дарагія дзяўчаткі, калі вам хочацца нешта спытаць, абмеркаваць ці нечым падзяліцца, пішыце, калі ласка, на электронную скрыню Women of Hope Bell у адно слова @gmail.com альбо праз пошту Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Далучайцеся да нас у тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі» і глядзіце на сваё жыццё пазітыўна. Вы можаце кіраваць сваімі думкамі. Я, Тацяна Немчанінава, моцна абдымаю кожную і веру ў тваю сілу. Дарагая жанчына надзеі.